Прывітанне! Сёння ў нас на парядку дня сапраўды круты і дынамічны разбор. Гэты агляд – наш усёаб'емны майстар-клас, які дапаможа ідэальна падрыхтавацца да любога інтэрв'ю па тэме CQI-8 і шматузроўневага аўдыту працэсаў. Давайце без лішніх слоў адразу паглыбімся ў дэталі. Мы ператворім даволі складнаныя вытворчыя канцэпцыі ў простыя, лагічныя і максімальна зразумелыя схемы. Гэта, безумоўна, стане велязарнай перавагай на прафесійных гутарках. Але для пачатку давайце хуценька расшыфруем аснаўныя абрэвіятуры, каб размаўляць на адной мове. CQI азначае бесперарыўнае паляпшэнне якасці. Ну а LPA – гэта шматузроўневы аўдыт працэсаў. У чым жа тут галоўная фішка? Мэта заўсім не ў тым, каб проста знайсці нейкую разавую памылку і пакараць вінаватых. Не. Уся справа ў стварэнні жалезнай структураванай сістэмы. Сістэмы, дзе кіраўнікі розных узроўняў рэгулярна, крок за крокам, правяраюць, ці адпавядаюць працэсы стандартам. Менавіта такі падход трымае ўсю вытворчасць у тонусе і дазваляе прадухіляць дэфекты яшчэ да таго, як яны з'явяцца. Сёння мы пройдземся па 5 ключавых тэмах. Пачнем з уводзін у CQI-8 і LPA. Потым разбером узворні аўдыту і сам працэс. Далей пагаворім пра пытанні і аб'ектыўныя доказы. Закранем працу з неадпаведнасцямі і аналіз караневых прычын. І ў фінале абмеркуем ролю кіраўніцтва і метрыкі поспеху. Такім чынам, частка першая – уводзіны ў CQI-8 і LPA. Тут ёсць адзін вельмі важны нюанс. LPA моцна, проста кардынальна адрозніваецца ад звычайнага ўнутранага аўдыту. Звычайны аўдыт, як правіла, ацэньвае адпаведнасць усёй сістэмы ў цэлым. Яго праводзяць спецыяльна абучаныя аўдытары і робіцца гэта даволі рэдка, праз вялікія прамежкі часу. А вось шматузроўневы аўдыт працэсаў – гэта зусім іншая гісторыя. Гэта вельмі частая, часам нават штодзённая руціна пряма там, дзе кіпіць праца непасрэдна на вытворчай лініі. Уся ўвага сканцэнтравана толькі на адным – ці правільна выконваецца канкрэтны працэс пряма тут і пряма цяпер. Гэта дазваляе лавіць любыя адхіленні літаральна на ляту. Рухаемся далей. Частка другая. Узроўні аўдыту і працэс. Сама сутнасць слова «шматуразроўневы» крыецца ў вельмі цікавай механіцы. Давайце ўявім. Адзін і той жа важны працэс правяраецца зусім рознымі людзьмі з розных прыступак кіравання, прычым з рознай частатой. Першы ўровень – это звычайна майстар або кіраўнік групы, які сочыць за ўсім штодненна. Другі ўровень – ужо кіраўнік аддзела, ён далучаецца раз на тыдзень. Ну а на трэцім уроўні падключаецца, так бы мовіць, цяжкая артылерія, дырэктар завода або вышэйшае кіраўніцтва. Яны робяць праверкі штомесяц. Навошта так складна? Усё проста. Такі падход дае абсалютна розныя пункты гледжання і цалкам ліквідуе так званыя сляпыя зоны. Таксама варта разумець, як усё гэта звязана з галоўнымі дакументамі па якасці. Гэта як такі лагічны ланцужок. Спачатку аналіз рызык, вядомы як PFMEA, паказвае нам, дзе ў працэсы можа ўзнікнуць праблема. Затым ствараецца план кіравання, у якім дакладна прапісана, як менавіта мы будзем гэтую рызыку кантраловаць. І вось тут на сцэну выходзіць наш шматузроўневы аўдыт. Гэта фінальны акорд. Ён правярае, ці сапраўды гэты план кіравання працуе ў рэальным жыцці, на рэальным абсталаванні. Па сутнасці, LPA – гэта самы строгі тэст на сутыкненне з рэальнасцю. Пераходзім да трэцяй часткі. Пытанні і доказы. Вось у чым сакрэт паспяховага аўдыту. Пытанні павінны быць максімальна канкрэтнымі, ніякай размытасці. Дрэннае пытанне заўсёды суб'ектыўнае. Ну як? Здавалось бы, можна дакладна і хутка вымераць, ці добра працуе аператар. Да ніяк. А вось добрае пытанне звучыць інакш. Ці зацягвае аператар ніт з зададаным значэннем крутоўнага моманту? На такое пытанне можна імгненна, дакладна і аб'ектыўна адказаць так ці не. Усе пытання павінны абапірацца выключна на жалезабетонныя факты. І вядома ж, каб адказаць на гэтыя пытанні, нам патрэбны доказы. Прычым аб'ектыўны. Нельга проста падайсці, спытаць і паставіць птушачку ў бланку. Трэба бачыць усё на свае вочы. Што гэта можа быць? Вытворчыя запісы, лічбы на дысплеях абсталявання ў рэальным часе, актуальныя сертыфікаты каліброўкі, кантрольныя лісты або нават самі фізычныя дэталі. Трэба верыфікаваць фактычную рэальнасць, а не проста верыць на слова. Гэта крытычна важна. Частка четвертая.
неадпаведнасці і аналіз караневых прычын. Калі падчас аўдыту знаходзіцца праблема, заўсёды запускаецца строгі паслядоўны працэс. Давайте уявім, на лініі выявілі неправільны крутоўны момент. Што адбываецца далей? Спачатку мы дакладна фіксуем гэтую неадпаведнасць. Потым імгненнае стрыбліванне, каб бракаваная дэталь ні ў якім разе не пайшла далей па канвееру. Пасля хуткай карэкцыі пачынаецца самае цікавае – глубокі аналіз каранёвых прычын. Зразумеўшы, чаму гэта здавілася, мы ўкараняем доўгатэрміновыя карэкціруючыя дзеянні. І ў самым канцы праз нейкі час абавязкова правяраем, ці сапраўды яны спрацавалі. Ніводзін з гэтых крокаў нельга прапусціць. Тут варта зрабіць невялікае, але вельмі важнае ўдакладненне. Трэба дакладна разумець розніцу паміж стрымліваннем і карэкціруючым дзеяннем. Стрымліванне – гэта як хуткая дапамога, мы проста спыняем крывацёк. Мы ізалюем падазроныя дэталі пряма тут і цяпер, каб выратаваць сітуацыю. А вось карэкціруючае дзеянне – гэта ўжо сапраўднае лячэнне самой хваробы. Гэта знішчэнне каранёвай прычыны на корані, якое гарантуе, што такая ж праблема больш ніколі, паўтаруся, ніколі не ўсплыве ў будучыні. І для таго, каб дакапацца да гэтай самай каранявай прычыны, часцей за ўсё выкарыстоўваецца структура 5М1І. Гучыць мудрыгеліста, але насамрэч гэта вельмі зручны аналітычны каркас. Ён дапамагае нічога не ўпусціць. Мы правяраем 6 катэгорый. Ці была гэта памылка чалавека, ці збой машыны, можа падвёў матэрыял, або сам метад быў неправільны? А як наконт памылкі вымярэння, ці нейкага раптоўнага ўплыву навакольнага асяроддзя? Калі прайсціся па ўсіх гэтых пунктах, аналіз атрымліваецца максімальна поўным і дакладным. І нарэшце, частка 5. Кіраўніцтва і поспех. Як зразумець, што наша сістэма аўдыту сапраўды працуе і прыносіць корысць? Вядома ж, праз метрыкі. Высокі працэнт выкананых праверк, хуткае закрыцця карэкціруючых дзеянняў, зніжэнне колькасці скарг ад кліентаў – усё гэта выдатныя навіны. Але ёсць адзін індыкатар, на які варта звяртаць асаблівую ўвагу. Гэта паўторнае парушэнне. Калі адна і тая ж памылка вылазіць зноў і зноў, гэта як чырвоная лямпачка трывогі. Гэта пряма кажа пра тое, што мінулы аналіз каранёвых прычын быў зроблены для галачкі, і сапраўдная праблема так і засталася невырашанай. Давайте разгледзім вельмі жыццёвы сцэнарый, які часта сустракаецца на інтэрв'ю. Можна ўявіць такую сітуацыю. Аператар з упэўненасцю заяўляе, што выконвае ўсё строга па інструкцыі. Але падчас аўдыту становіцца відавочна, што рэальны працэс ідзе зусім інакш. Што рабіць у такой непростай сітуацыі? Гэтае пытанне выдатна правярае, насколькі глыбока чалавек разумее логіку сістэмы якасці. Давайте на секунду задумаемся над гэтым. Адказ тут патрабуе халоднага і дакладнага выканання працэдур. Спачатку мы звяртаемся да аб'ектыўных доказаў, каб дакладна пацвярдзіць, што словы расходзяцца з рэальнасцю. Затым гэты факт строга фіксуецца як неадпаведнасць. Пасля гэтага імгненнае стрымліванне працэсу або прадукцыі, каб пазбягнуць рызыкаў. І ўжо потым праводзіцца той самы аналіз каранёвых прычын. Чаму так выйшла? Не хапіла навучання, памылка ў самым дакуменце. Знайшоўшы прычыну, мы ўкараняем карэкціруючыя дзеянні. Вось так ідэальна вырашаюцца рэальныя супярэчнасці на вытворчасці. І ў канчатковым выніку усё гэта зводзіцца да аднаго самага галоўнага пытання. Мета шматузроўневага аўдыту – гэта ж не пакаранне людзей, а падтрыманне пастаяннай дысцыпліны і адказнасці. Ці сапраўды кожны рух на вытворчай лініі дакладна адпавядае таму, што прыгожа распісана ў плане кіравання? Гэта фундаментальнае пытанне, якое павінна пастаянна лунаць у паветры на любым паспяховым заводзе. Толькі сумленны і штодзённы адказ на яго сапраўды гарантуе нам тое самае бесперарыўнае паляпшэнне якасці.